Знаёмства з вытворчым патэнцыялам Ганцавіцкага района прэм'ер-міністр распачаў з наведвання выставы прадукцыі мясцовых прадпрыемстваў, якая размясцілася на тэрыторыі завода «Модуль». Мінеральная вода, верхняе адзенне, кабіны для трактароў. Усё гэта і не толькі выпускае мясцовы малы бізнес. Адзін з асноўных прамысловых накірункаў дрэваапрацоўка. Таварыства з абмежаванай адказнасцю Wood Place, да прыкладу, вырабляе дамы з клеенага бруса. Аднак сёння вытворчасць з поўным цыклам, наладжаным усяго за 5 гадоў, патрабуе новага кроку наперад. Как мы это будем делать? Есть два пути. Привлечение инвесторов, которые на сегодняшний день проявляют определенный интерес к нашему производству. Второй вариант – это, возможно, просить какой-то финансовой помощи у государства, потому что за этот период 5 лет мы ни разу не пользовались ни лизинговыми услугами, ни кредитованием, своими собственными средствами. Па словах кіраўніка ўрада, для таго, каб падобныя прадпрыемствы эфектыўна развіваць, неабходна больш цесная сувязь мясцовых улад з прадпрымальнікамі. Дзяржава зацікаўлена ў поспеху тых, хто не толькі прыносіць у казну краіны рэальныя сродкі, але і вырашае праблемы з працаўладкаваннем, асабліва ў глыбінцы. Сёння ў Брэсцкай вобласці працуе больш за 10 тысяч мікра, малых і сярэдніх прадпрыемстваў і арганізацый. 457 індывідуальных прадпрымальнікаў працуюць у Ганцавіцкім раёне. В этой сфере у нас занято порядка 16% работающего населения, это 1300 человек. Вообще сфера малого предпринимательства очень сильно влияет на экономику района в рамках того, что 30% всех налогов в бюджет, которые поступают, это от этой сферы. У ходе абмеркавання сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна адзначалася, Ганцавіцкі раён – адзін з тыповых раёнаў рэспублікі. Тут няма прамысловых гігантаў, але ёсць людзі, якія павінны атрымліваць дастойную заработную плату. І будучае такіх раёнаў у развіцці прадпрымальніцкай ініцыятывы. З боку дзяржавы немала зроблена. Цяпер справа за мясцовымі уладамі і прадпрымальнікамі. У вобласці ўжо працуе 12 цэнтраў па падтрымцы прадпрымальніцтва. Задача на бліжэйшую перспектыву – стварэнне спецыяльных саветаў па развіцці предпринимательства в областных и районных центрах. То есть должны существовать постоянные диалоговые площадки, чтобы представители и власти, и бизнеса могли обсуждать насущные вопросы. Это и проблемные вопросы, это и, скажем, вопросы развития бизнеса. Потому что вот практика работы Республиканского совета показывает, что очень много обращений идет с регионов, и мы вынуждены заниматься из Минска этими вопросами. Азнаёміўся кіраўнік урада і са станам спраў на Ганцавіцкім камбінаце буйнапанельнага будавання. Прадпрыемства выпускае усю номенклатуру вырабаў для будаўніцтва жылых дамоў канструктыўнай схемы «Шырокі крок». Год таму ператворана ў вытворчы участак камунальнага унітарнага прадпрыемства «Брэст-Жылбуд» і распачало выпуск новых відаў прадукцыі, павялічыла аб'ёмы вытворчасці. Да 178 чалавек вырас штат работнікаў. Сёння тут працуюць у 1,5 змены. Падчас наведвання навукова-эксперыментальнай базы «Журавінка» Цэнтральнага батанічнага сада Нацыянальнай акадэміі навук прэм'ер-міністра Беларусі азнаёмілі з вынікамі праекта па вырошчванні ягадных культур. На сегодняшний момент мы прорабатываем с ними реализацию инновационного проекта по выращиванию низкорослой голубики. Планируем выделить 50 гектаров земли с последующим строительством цеха по переработке данной продукции. Цех планируется строить не только для себя, но и оказывать услуги по переработке ряду фермерских хозяйств, которые у нас здесь расположены в районе. Падчас рабочай паездкі кіраўнік беларускага ўрада наведаў малочна-таварны комплекс адкрытага акцыянернага таварыства «Любашева», падчас якога былі акрэслены шляхі развіцця прадпрыемства, што сёння знаходзіцца ў працэдуры антыкрызіснага кіравання. Наведаў прэм'ер-міністр таксама Ганцавіцкую цэнтральную раённую бальніцу і станцыю пералівання крыві, якая па аб'ёмах перапрацоўкі плазмы займае другое месца ў краіне пасля сталіцы.